Што значыць дзень беларускага пісьменства для майго сённяшняга суразмоўцы Міколы Ждановіча? Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Чарговыя дні беларускага пісьменства на гэты раз праходзяць у Лідзе. А што для вас азначаюць дні беларускага пісьменства? Ці удзельнічалі вы ў іх? Знакавая для мяне дзень беларускага пісьменства быў у Добрушы ў 22-м годзе. Вось, калі я напісаў да яго верш «Добрушскі вальс». Вось, ён таксама у нас быў аб'яўлены конкурс. Верш гэты атрымаў гран-пры. І таксама немалаважнае, што ён пры дапамозе мясцовага кампазітара, тагачаснага дырэктара Добрушскай музычнай школы Рыгора Пятровича Козырева, ён набыў форму песні, і яе паднялі на шчыт нашы артысты, і ў прыватнасці яна была выканана на Добрушскім свяце пісьменства ў выкананні народнага артыста Мікалая Скорыкава. Ну, да Добруша мы зараз вернемся яшчэ і да гэтага гімна, бо кажуць, што гэта гімн Добруша цяпер. Што вы скажаце пра нацыянальную прэмію ў галіне літаратуры? Вынікі яе праводзяцца якраз у дзень пісьменства, і на гэты раз вы прадставілі свой зборнік вершаў на нацыянальную прэмію. Гэта упершыню вы удзельнічаеце? Так, упершыню. Гаўрилович, старшыня абласного аб'яднання Саюза пісьменнікаў, ён прапанаваў мне прыняць удзел, сказаў, што у цябе ёсць шэнсы нейкім чынам паўдзельнічаць і канкурэнцыі скласці астатнім. А тое, што такія прэміі уручаюцца на свяце пісьменства, я лічу, што это вельмі каштоўна, што дзяржава падтрымлівае творцаў на такім высокім узроўні і заяўляе пра іх імёны, пра іх творы і натхняе на тое, каб пісаць яшчэ больш і яшчэ лепей. Ну, вось як гэта кніга нараджалася, колькі яна пісалася і калі яна выйшла? А як і ўсякае дзіця, яна нараджалася ў нейкіх трывогах, муках. І самае адметнае, Навум Яковлевич, тое, што удзел у стварэнні гэтай кнігі прынялі навучэнцы і выкладчыкі Гомельска каледжа дызайна і камп'ютарнай графікі. Афармленне. На чале з Ганнай Капянковай. Яна зрабіла вокладку, а дзеткі зрабілі малюнкі, якія вось тут прадстаўлены. Вось, это вельмі каштоўна, щоб яны былі прыцягнуты, а ўсё пачалося з таго, што я быў в гэтым каледжы на сустрэчы, пісьменнік, і яны прапанавалі такую ідэю: давайте мы на вашы вершы паспрабуем нейкія стварыць малюнкі. І так удала это атрымалася, што вось урэшце рэшт атрымалася. Ну, ведаеце, калі вы пачыналі сваю творчую дзейнасць, пра гэта мы спынемся крыху пазней, но гэта быў той час, калі выдавацца толькі можна было у дзяржаўных выдавецтвах, гэта мастацкая літаратура, тады яшчэ юнацтва было выдавецтва, а цяпер можна выдавацца, скажам, так сказаць, паўсюль, і ў Гомелі таксама. Гэта, аблягчае шлях паэта да чытача. Несумненна. У нас у Гомелі таксама заснавана абласная літаратурная прэмія імя Кірыла Тураўска, і штогод лепшыя аўтары, лепшыя пісьменнікі, творцы, яны атрымліваюць гэту прэмію. Можа быць, сума это невялікая, але яна дапамагае аўтару выдацца, паказаць свае творы. І вот вернемся цяпер да Добруша. У Добрушы вы працавалі рэдактарам газеты раённай. У Добрушы, напэўна, у вас шмат было знаёмых, шмат было сяброў. І, канешне, Добруш яшчэ, скажам, так сказаць, радзіма выдатнага паэта Паўлюка Пранузы. Так.
і не толькі. Мне давялося 17 год працаваць там у Добрушы галоўным рэдактарам раённай газеты. Пачыналі мы з газеты «Ленінец», яны тада называлася, а цяпер яна называецца «Добружскі край». Пры мне мы перайменавалі, улада нас падтрымала. І там у гэтай газеце, яшчэ яна раней была ленінцам, зарой камунізма, пачыналі менавіта і Паўлюк Прануза, і Іван Шамякін нейкія свае нататкі высылаў, і Мікола Кусянков, это таксама ураджэнец Добруша. Што адметна, ось пра Паўлюка Кузьміча Пранузу, якого вы згадалі, тое, што ён быў адзін з тых, хто даваў мне рэкамендацыю для паступлення ў члены Саюза пісьменнікаў. Тым больш, калі я прыехаў са сваёй кніжкай, першай кніжкай «Прызнання ціхае люблю», да яго на вуліцу Бурдэйную, он тады ў Мінску жыў, завітаў да хаты, і ён са сваёй гасціннасцю такой, і каву паставіў там, і то, і другое, і мы такую размову пра літаратуру з ім правялі. І ён, калі рэкамендацыю пісаў, зрабіў усё на 102%. Яго рукой напісаны. Это адозва на мой зборнік з подпісаў Паўлюка Пранузы. Дата пастаўлена 29.02.2000 года. Увогуле гомельская зямля дала шмат цікавых людзей беларускай літаратуры, але радзіма ваша на Асіповіччыне. Так, вёска селішча, зараз это адміністрацыйныя такія утварэння Цяплухі. Это суседняя вёска, яна больш буйная была, чым мае селішча, але ў пашпарце ў мяне запісаны селішча, я патрыёт свае вёскі і многія вершы прысвячаю сваім радзіме. 10 год назад я яшчэ ездзіў, там жыла моя мама, і заўсёды сустрэчы з вяскоўцамі, яны мне давалі штуршокі, давалі крылы для новых твораў, потому что они меня натхняли по-сапраўднаму, и я дакранаўся да роднай зямлі. Это ж самае вялікае цуда, калі тебе ёсць куды вяртацца на сваю малую радзіму. Мяне заўсёды цягнула да пісьма. Менавіта, так сказаць, з дзяцінства, калі з'явіліся мае першыя вершы ў 10гадовым узросце, я, дарэчы, паўдзельнічаў, быў такі цікавы конкурс, прысвечаны 50-годдзю Саюза СССР, і мяне неяк натхніла, тады романтыка была, это камунізм, значит, мы будавалі разам усе. І я паслаў свой верш «Саюзу 50». Зорка мне прыслала ганаровую грамоту пераможцы этого конкурсу. З тых пор потым я пачаў раённую газету пісаць. І гэта ў селішча прыйшоў канверт, так, усе глядзелі, што я памятаю. Разумееце, моя мама, для яе вялікі гонар быў, што сын, так сказаць, такую адозву атрымаў, такую ацэнку. Яна хадзіла па суседзям, паказвала, Міколу, значит, мою Кольку прыслалі грамоту, ён стаў пераможцам этого конкурса. І пасля, скажам прямо, калі я пачаў пісаць у раённую газету, калі выходзіла публікацыя маіх вершаў, то у вёсцы это ўсё як праз прызму павелічальнае шкло, разумееце? Ідзеш па вёсцы, тебе, Мікола, мы чыталі твае вершы, ты малайчына, там то, другое. Сапраўды вырасталі крылы за плячыма. Это не просто зямля моя, малая радзіма, а это перш за ўсё это людзі, якія там жывуць. Я бачыў гэтых людзей, якія вярнуліся з фронта, хто без адной рукі, хто, дарэчы, моя бабуля Ганна таксама загінула. Паліцаі, якія ў нашай вёсцы стаялі разам з немцамі, яны ездзілі ў сваю ўправу праз лясную дарожку. А партызаны іх там, конечно, пастаянна шкуматалі, добра шкуматалі. І для таго, каб абараніць сябе, яны на пярэднія падводы садзілі людзей вясковых нашых. На одной з падвод аказалася моя бабуля Аня. Царство небесное, так сказаць, она загінула. Вельмі шкада, вельмі шкада. І, можа, радкі гэтыя прысвечаныя вашай вёсцы? Так. Верш так і называецца «У селішчах дома з мамай. Душыла цвей. З палісадніка водар кветкавы. Гадавала я вас, дзяцей, а цяпер вы тут госці рэдкія.
тихой жальбы, отчаянный крик, бьется в сердце звоном тревоги, материнский мой материк, нулевый километр дороги. Мы с вами не так близко знайомі, Так. так у очевидки, так Так, сказати, так, не так. зустрікалися. Так. Але я вас давно ведаю, тому що світлої пам'яті Микола Шабович мне шмат про вас розказував, ви разом починали, і я бачив здимки, він мені показував здимки, де ви молоді, пригожі, і сябровство ваше було таким моцним з ним, так? Так, так. Сапраўды кажуць, што сяброў шмат не бывае. Сябры – это адзінкавыя экземпляры, яны штучныя экземпляры. І вось менавіта з этой кагорты, з якой мне пашчасціла і даў Бог пазнаёміцца, это быў Мікола Шабович. Калі я вайсковец, старшына батарэі, служыў я в Эстоніі, у ракетных войсках, вярнуўся на дэмбель, папрацаваў у рыбгасе, а потым усё-таки мяне цягнула да літаратуры, цягнула да творчасці. І я, просто скажу, пабаяўся паступаць адразу на журфак. Таму што я думаў, там ідуць на журфак, БДУ, журфак, это 3 галавы трэба мець, а куды мне вясковаму хлопцу, выхадцу з селішчаў, вось куды. І я пашоў паспрабаваць у педінстытут імя Горка, на філалагічны факультэт. І дзякую Богу, я паступіў вельмі нядрэнна. Міколу Шабовіча сустрэў, ён на курс старэй вучыўся. І мы стварылі, там існавала на філфаку ўжо сваё літаб'яднанне, Мікола Іванович Мішчанчук яго ўзначальваў, цудоўны чалавек. Мы стварылі сваё літаб'яднанне «Крокі», і яно шмат гадоў праіснавала. Мы ездзілі і выступалі і ў Пухавіцкім раёне, і на другія пляцоўкі выязджалі. І сапраўды згуртавалі там такія творчыя сілы філфакаўцаў. І ў цэлым памяць пра вучобу ў педінстытуце, яна вельмі цёплая для мяне, таму што адны масцітыя выкладчыкі, пералік якіх Фёдор Михайлович Янковскі, Михай Станіславович Яўневіч, Клара Макараўна Панютич, Ніна Васильевна Гаўрош, конечно ж, дэкан сам Анатоль Моисеевич Бардович, вы відавочна ведаеце такое. Яны заклалі асновы, асабліва мовы. І всяк студэнтам даказвалі тое, што трэба ведаць сваю мову, трэба ёй карыстацца і не саромецца нідзе карыстацца, што я зараз і раблю. У знак памяці пра светлай памяці пра многіх з іх, якіх няма ўжо. Мікола Шабович звязаў свой лёс з філалогіяй. Так. Я памятаю, я прысутнічаў якраз, калі ён абараняў сваю дысертацыю. Мы сапраўды добра сябравалі, такую дэталь заўважу, паскольку у нас непрымусовая размова, як заўсёды на вашай перадачы. Я быў сватам у Міколы Шабовича, у яго бадзеннях мы вяселле правілі. Каця за яго замуж выходзіла. Кацярына, так. Я быў сватаў яго, а ён прыязджаў на вяселле да мяне. Таксама шаферам быў на маім вяселлі з Жанай, маёй сённяшняй жонкай, якая дапамагае мне таксама і ў творчасці, і ў жыцці шмат. Паколькі мы заканчиваем гаворку, ужо як журналіст, як калега, выкажаце пажаданні нашай праграме. Па-першае, я хачу вельмі добрае слова сказаць. Я шмат праглядзеў праграм з удзелам пісьменнікаў. Вы апошнім часам запрашаеце і мастакоў, і другіх, хто мае дачыненне да мастацтва, да культуры нашай. Гэта вельмі цудоўна, калі ў такой адвольнай размове раскрываюцца таленты, раскрываюцца асобы. І я думаю, што і так далей трэба працягваць, потому што ў такім фармаце не шмат перадач, калі заранее это не рыхтуецца. Мне даводзілася ўдзельнічаць, я не буду называць многіх, то у лепшым плане можна сказаць. Так што працягваць так толькі Навум Яковлевич, вы проста цудоўную справу, добрую робіце справу, мне здаецца. Што ж, дзякую вялікі за вашу ацэнку. Як кажуць, будзем старацца.
А вам я хочу пожадать на Дні пісьменства не толькі хороших ураженняў, не толькі хороших сустрэч, ну, але і хай ваша кніга будзе дастойна прадстаўлена на нацыянальнай прэміі. Наум Яковлевич, ваши словы тому в уши. І на завяршэнне я хочу сказаць, што сённяшнім маім суразмоўцам, гостем нашай праграмы быў паэт, пісьменнік з Гомельшчыны Мікола Жданович. Усяго найлепшага, да пабачэння, да новай сустрэчы.